Гісторыя, сплеценая па нітачках. У горадзе на Дзвіне стварылі эксклюзіўную калекцыю дываноў да 80-годдзя перамогі. Унікальны выставачны праект «Мы гэтай памяці верныя» прэзентавала адно са старэйшых прадпрыемстваў тэкстыльнай галіны краіны. І як віцебскія тэкстыльшчыкі аддалі даніну павагі тым, хто змагаўся за свабоду і незалежнасць, у наступным сюжэце. У руках шывачкі Тацьяны Шчырскай не проста дыван, а сапраўдны сімвал памяці. Па нітачцы ў палатно сплялася цэлая гісторыя. Гісторыя вялікай айчыннай вайны. Падзеі таго часу для жанчыны асабістая трагедыя. Таму над тэматычнай калекцыяй працавала з асаблівым хваляваннем. Естественно, мы волновались, потому что это тема священная. У меня вот две бабушки были в Освенциме. Один дедушка воевал, партизанил в Сурожском районе, был партизаном. Один погиб. Вот. Поэтому я с детства это знаю. Мне все рассказывали об ужасах этой войны. Вялікая айчынная вайна пакінула свой след у гісторыях сем'яў многіх віцебскіх тэкстыльшчыкаў. У музейнай зале беражліва захоўваюць звесткі пра работнікаў прадпрыемства, якія змагаліся за мирное небо. Когда стали фашисты подходить к Витебску, фабрика была эвакуирована за Алтай, в город Бийск. Люди и часть оборудования эвакуировалась туда. После Великой Отечественной войны возвратилось предприятие сюда. К сожалению, на сегодняшний день нет живущих ветеранов и участников войны, но у нас профсоюзная наша первичная организация состоит на учете 15 человек, узников малолетних концлагерей. Новая калекцыя дываноў даніна павагі подзвігу воінаў-вызваліцеляў. Гэта 25 тэматычных палотнаў з выявамі савецкіх плакатаў і знакавых беларускіх помнікаў Вялікай айчыннай вайны. Усе яны рознага фармату, але расказваюць пра адно – вялікую мужнасць і неверагодную сілу духу савецкага народа. Інна Падрэцкая, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск.